Ну што ж, вітаю, і адразу я прашу тых, хто слухае на Ютубе, на Патрыоне, напісаць, як з гукам, ці ёсць рэха, ці ёсць праблемы з успрыняццём, таму што калі ёсць, тады, на жаль, Патрыон буду адключаць і папрашу тады тых, хто глядзіць на Патрыоне, перайсці на Ютуб. Давайте зраблю паузу, каб вы паспелі адказаць. Ці ўсё окей? Напишите, калі ласка. Ну, калі адказу пакуль няма, ну цудоўна. Тады будзем пачынаць, значыцца, быццам бы з гэтай праблемы разабраўся. Итак, зараз у нас некалькі тэмаў, нават взяў на одну болей, ну, гэта такі забег наперад. Першую тэму крышку сёння асвятляў, ужо крышку прайшоўся, гэта паездка федэральнага канцлера Нямецчыны ў Кітай. Апроч відэо, якое ёсць на Ютубе, ёсць што дадаць. Таму што праз месяц, магчыма, крышку болей, таму што Трамп любіць пераносіць тэрміны, адбудзецца сустрэча Трампа і Сі в Пекіне. Па вялікім рахунку, перад гэтай сустрэчай Трамп спрабаваў стварыць сябе моцную пазіцыю, гэта спроба кантраляваць лагістыку, у тым ліку праз дзяржавы, якія кантралююць пратокі. Гэта дамова па тиктоку, пра якую мы гаварылі, ўсё ж такі Кітай пайшоў на саступкі. Гэта тарыфны ціск па нафце, гэта венесуэльская нафта. І ўрэшце рэшт гэта пытанне тэхналагічнага супрацоўніцтва з трэцімі краінамі. Але у Трампа ўсё пайшло не так. І таксама на Ютубе ёсць відэо некалькі удараў па Дональду Трампу. Першае гэта тое, што зрабіў Еўрапейскі Саюз, гэта дзве дамовы пра вольны гандаль, гэта дамова з Меркатурам, і гэта краіны з паўднёвай і цэнтральнай Амерыкі, і гэта дамова з Індыяй, якія фактычна дублююць шмат у чым нормы сусветнай гандлёвай арганізацыі. Паралельна з гэтым Кітай выходзіць у фармат таксама са сваімі прапановамі па рэарганізацыі сусветнай гандлёвай арганізацыі, то бишь у Трампа ўжо ўплывае частка, скажем так, ягоных, як ён любіць казаць, моцных картаў з рук. Наступнае, што вельмі ключавое, гэта рашэнне Верхоўнага суда па тарифах Трампа, причем там вельмі цікава, што за гэта рашэнне прагаласавалі і суддзі рэспубліканцы, у тым ліку двое, якіх прызначыў асабіста Трамп. Таму гэта яшчэ фронта такая, і адпаведна вось пад гэта здарылась вельмі вялікая нечаканасць для Трампа, таму што фактычна, скажем так, мытныя пошліны адкацілись назад, але не проста назад, таму што ёсць яшчэ адна дэталь, пра якую Кітай не забыўся нагадаць. Гэта такая штука, як гандлёвая угода, фаза 1 паміж Кітайскай Народнай Рэспублікай і Злучанымі Штатамі Амерыкі, якая падпісаная адносна нядаўна. І вось на Сіньхуа ёсць афіцыйная заява МЗС Китая, што кшталту мы просім Злучаныя Штаты Амерыкі ўсё ж такі выконваць падпісаную дамову. Як вы думаеце, якім яна падпісаная? Я показываю вось гэты вось здымачак. Так, гэта 2020 год, прэзідэнт Дональд Трамп. Фактычна, 6 год таму была падпісаная дамова фаза 1, дзе сярод іншага у адказ на пэўныя крокі насустрач Кітаю па асобных таварных пазіцыях або па гандлю, Злучаныя Штаты Амерыкі абавязаліся не змяняць умовы сумеснага гандлю. Не змяняць умовы сумеснага гандлю, гэта азначае, што мытныя плацежы ад 7 до 15% на кітайскія тавары залежна ад таварнай пазіцыі. Самі разумееце, што ў дадзеным выпадку таварыша Трампа крышачку падлавілі, што называецца, прычым за одно месца.
Вось. І на гэтым фоне адбываецца актывізацыя еўрапейскага накірунку, таму што гэта пытанне не толькі не столькі гандлю, гэта пытанне суб'ектнасці еўрапейскай палітыкі. Яшчэ раз, ёсць Індыя, ёсць краіны Паўднёвай Амерыкі, пытанне па Кітаю, таму што краіны ЕС не надта хочуць ісці фарватары амерыканскай палітыкі. Адпаведна, візіт нямецкага канцлера, дзе размова ішла пра ўзаемныя інвестыцыі, пра абмен тэхналогіямі, пра супрацоўніцтва ў галіне навучання, пра развіццё лагістыкі і сярод іншага пра завяршэнне вайны в Украіне. Дзе Кітай, пра гэта відэо казаў, заклікаў, в прынцыпе, да больш шырокага фармату і перамоўнага працэсу. Чаму гэта важна? Таму што зноў-такі палітыка Дональда Трампа палягае ў тым, каб не дапускаць лішніх, якім падаецца, удзельнікаў гэты перамоўны працэс, каб Злучаныя Штаты вялі яго, ну, скажем так, аднаасобна. У такім выпадку весь профіт і фінансавы, і палітычны застаецца за Трампам. А для Китая выходзіць такі фармат на малодшых ролях, ну, неяк так не зусім хочацца. І калі вось гэты этап перамоўнага працэсу ад выкручвання рук у краіне будзе не паспяховы з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, то наступны этап. І тут вельмі важна, што і Кітай, і еўрапейскія краіны могуць выйсці адным фронтам, што давайте пашырым, скажем так, эту базу. Гэта азначае, што калі пашыраецца кола удзельнікаў, перафарматоўваецца сам працэс. Пры гэтым саскачыць з гэтага працэса, напрыклад, Маскве будзе вельмі цяжка, таму што калі ў гэтым працэсе Кітай, то адкровенная фронта супраць Расіі супраць Китая для Расіі, ну, смерці падобная. Чаму так? Тут таксама зраблю невялічкі, ну, скажем так, невялічку рэкляму Патреону і рэкляму тым, хто ёсць спонсорамі на Ютубе. Вось гэта заставачка відэо, якое пакуль што ў даступнае, скажем так, у абмежаваным доступе. Яно доступна альбо на Патреоне, альбо яно доступна для подписчикаў, для спонсораў на YouTube. Таму, карацей кажучы, ну, альбо наўпрост пакупкай. Хто хоча паглядзець, калі ласка, спасылачку на Patreon кіну, завтра будзе ўжо ў агульным доступе. Але калі коротка, што Расійская Федэрацыя вельмі залежыць ад Китая, і саскачыць, ну, не атрымаецца ад слова зусім. І гэта азначае фактычна новыя рамкі. Яшчэ раз, калі Трамп не дацісне Зеленскага, ну і не дамовіцца з Пуцінам у бліжэйшыя дні. А якраз такі на пачатак сакавіка нас спрабуюць гэта зрабіць. Чаму гэта важна для Беларусі? Станам на сёння фармат перамоваў па Ўкраіне, фармат, у якім спрабуе лезці Лукашенка, і гэта ўжо мы адразу пераходзім на другую навіну, і вот аналіз двух рэчаў я зведу адзін, таму што другая навіна, яна вельмі кароткая. З'явіўся сайт Рады міру Трампа. На гэтым сайце Александр Лукашенко, прэзідэнт Беларусі, ёсць сярод удзельнікаў і заснавальнікаў. Гэта першае. Другое, з'явились першыя дакументы. І як я прадказваў у папярэдніх сваіх роліках пра Раду міра, што ёсць раздзяленне, асобна ёсць стэйтмент па газе і той, хто будзе займацца, але функцыянал самой Рады пакідаецца шырэйшым. Гэта удзел у тым ліку ў рэгуляванні іншых канфліктаў. І вот тут мы падыходзім да ключавой момант аналізу гэтых двух навін. І так, фармат перамоваў па Ўкраіне цяперашні. У цяперашнім фармаце для Рэспублікі Беларусь, дакладней для беларускіх уладаў, для атачэння Лукашэнкі, крытычным ёсць утрыманне перамоўнага трэку са Злучанымі Штатамі Амерыкі і фактычна праца ў перамоўным працэсе, умоўна кажучы, між Расіяй і ЗША. Ну, лічыць, што ЗША хоча дамовіцца з Расіяй, то гэта не так цяжка. У тым ліку прапануючы нейкія там свае паслугі, перадаць якую-небудзь запісачку і гэтак далей. І далей мы упіраемся ў дзве ідэі Трампа. Першая ідэя, гэта якую нагучвае, што, маўляў, пасля замарозкі вайны, ну, кажа, пасля дасягнення міру, Украіна, Расія будуць гандляваць між сабой. Ну, я думаю, вы разумееце, што з пункту гледжання Украіны той украінскі палітык, які падпіша першую такую гандлёвую дамову, ну, ён палітыкам доўга пасля не прабудзе. Нават калі ім будуць выкручваць рукі, нават калі Трамп будзе трымаць нож каля горла. Але тады ўзнікае пытанне, ну, скажем так, альтэрнатывы, нейкіх
абхадных манераў нейкай краінаў пракладак. Ну, здагадайцеся, якая краіна пракладка ў такім выпадку падыходзіць, таму што для штатаў гэта краіна сябра Рады міру, для Расіі гэта краіна, якая ўваходзіць у саюзную дзяржаву. І такім чынам Лукашенко спадзяецца ўвайсці на ўкраінскі рынок, ну, фактычна, з аднаго боку, без незадаволення Масквы, таму што гэта з падачы Трампа, з другого боку, пад абаронай Трампа, і такім чынам абысці незадаволенне Кіева. А другі альтэрнатыўны варыянт – гэта зноў-такі ідэя Трампа пра вольную эканамічную зону, што прымусіць Украіну ўсё ж такі адступіць з Данецкай вобласці, стварыць там вольную эканамічную зону пад кіраваннем зноў-такі Рады міру. Удзельнік Рады міру і зноў Александр Лукашенко. Таму дзве такія рэчы. Але яшчэ раз, гэта ўсё працуе ў фармаце, калі ёсць толькі амерыканскі трэк. І ў гэтым фармаце хоча афіцыйны Кіеў, не хоча, але на пэўным этапе будуць выкручваць рукі. І якраз такі спроба, вось, і трэк па Ціхановскай, яшчэ раз паўтору, і санкцыі супраць Лукашенка, я думаю, што будуць яшчэ пакеты, гэта сярод іншага, спроба падняць ставкі, каб па прыкладу Польшы таксама на пэўным моманце хаця б паспрабаваць заснаваць свой перамоўны трэк, каб хоць нейкім чынам адстаяць свае інтарэсы. Але яшчэ раз, у фармаце, калі амерыканцы ведуць працэс, для Лукашэнкі шансаў вельмі шмат. А цяпер давайте думаць па-іншаму. А калі контуры мірных перамоваў пашыряюцца, і калі туды ўваходзіць нават Нямецчына, якая хоча размаўляць з Расіяй, калі туды ўваходзіць Кітай, які працуе з Расіяй, але на іншых умовах і з іншым фарматам удзелу, у тым ліку, у аднаўленні. Таму што калі ўваходзіць Кітай, тады пытанне такое, што Еўропа будзе не проста плаціць, а тады у тым ліку еўрапейцы могуць кіраваць праграме аднаўлення Украіны, і кітайскі інтарэс будзе. У выпадку, яшчэ раз, поспеху. Ну, натуральна, амерыканскі. І гэта азначае, што проста так на аўтамаце скачыць краіна-пракладка ўжо не атрымаецца. І гэта азначае, што ў Менску апроч падтрымкі амерыканскага трэку мусіць быць нямецкі трэк. Ну, тут, правда, таварыш Бабарык і таварыш ягонае атачэнне, яны, што называецца, у дапамогу, і мае быць кітайскі трэк. Ну, з Кітаем тут таксама сінусоіда, таму што Кітай вот зараз, напрыклад, мусіць скончыцца этап выхавання, скажем так, неразумнага Лукашэнку, прынамсі, калі гледзячы па кааліцыі. Але ці ён рэальна скончыцца, паглядзім па статыстыкі, па тым, што будзе адбывацца ў лютым месяцы. Таму што гульні з арэшнікам Пекін, ну, шчыра кажучы, крышку, мякка сказаць, раздратавалі. Таму што удзел у расійскім шантажы, гэта, ну, там крышечку не падабаецца. Адным словам, працэс выхавання можа скончыцца, але з Пекінам дамаўляцца цяжэй. Як не парадаксальна зараз. Вось, таму і тады Лукашенко сядае на расцяжку, што называецца, на трох накірунках. Апроч украінскага, таму што украінскі трэк тут узнікае, скажем так, натуральным чынам. Таму вось гэтыя дзве навіны, яны якраз такі на ўстойлівасць афіцыйнага Менску, на ўстойлівасць Лукашэнкі ягонага атачэння, яны ўплываюць, ну, у значнай меры, хаця фармальна, геаграфічна і палітычна гэта штосьці такое далёкае, незразумелае і, што называецца, не пра нас. Але за гэтым бы я сачыў. Наступны контур, які таксама вельмі моцна ўплывае, дакладней, наступная навіна, яна так прайшла, скажем так, мімаходзь, гэта візіт Модзі ў Ізраіль. Ну, у прынцыпе, гэтыя дзве краіны, Індыя і Ізраіль, яны ёсць партнэрамі, яны даўно супрацоўнічаюць, гэта все окей. Але пытанне такое, гэты візіт адбыўся, ён быў арганізаваны хуткаруч, і ён адбыўся адразу пасля падпісання дамовы з Еўрапейскім Саюзам, і тут ёсць некалькі вельмі цікавых акцэнтаў, пра якія пісалі у тым ліку ізраільскія сродкі масавай інфармацыі. Першы, натуральна, гэта пытанне India, Middle East, Europe Economic Corridor. Гэта вот праект Індыі. Гэта азначае, што калі ёсць дамова, калі ёсць вызваленне ад мытаў, ёсць сэнс як мага хутчэй працаваць. Прычым у Ізраілі ўжо называюць канкрэтны порт, што гэта Хайфа, які будзе базавым для гэтага праекта.
І тут яшчэ раз падцягваецца Саудаўская Аравія на пачатковым этапе, Іорданія, з Сірыяй вельмі цікава. Сірыя пакуль што на паўзе. Але от першая фаза праекта і транспартаванне у, назовем так, у паўднёвую Еўропу, гэта Грэцыя і Італія. Далей пытанне адносінаў Індыі і Турэччыны, якія не такія кепскія, але Ізраіль таксама хацеў бы гэта адносіны, скажем, нейкім чынам аднавіць. І далей пытанне адгалінавання паўночнага, таму што, окей, індыйскія тавары могуць морем досыць хутка даходзіць да паўднёвай Еўропы, а што наконт цэнтральнай і паўночнай? І вот тут узнікаюць праблемы. Але гэта праблемы могуць зняцца у выпадку, яшчэ раз, замарозкі вайны в Украіне і спакойнай працы альбо дунайскіх партоў, альбо партоў Вялікай Адэсы, калі Украіна ўсё ж таки парупіцца стаць транзіцерам. І калі Украіна парупіцца стаць транзіцерам, тады ўзнікае яшчэ одно пытанне. З аднаго боку, окей, праз Украіну, але ўлічваючы праблемы з інфраструктурай, дастаўка грузаў у краіну, ту ж самую Польшу, Словаччыну, гэта адно, але яшчэ раз з перагрузкай, таму што ёсць розная шырыня калій. А цяпер давайте працягнем галінку і згадаем пра чыгунку ад Адэсы, умоўна кажучы, да Клайпеды, альбо да Рыгі, альбо кудысьці стары савецкі стандарт. Ніякай перагрузкі. Адна праблема, гэта чыгунка ідзе праз Рэспубліку Беларусь. І вось гэта ўжо падстава і магчымасць і нагода у тым ліку размаўляць з аднаго боку як Лукашэнку з Індыяй, Ізраілем, а з другого боку так і апанентам Лукашэнкі. Таму што ў выпадку, калі гэты праект будзе рэалізоўвацца так ці інакш, то істотна змяняецца пазіцыянаванне Беларусі ў лагістыкі, таму што гэты праект становіцца канкурентам індыйскаму ж праекту Поўнач-Поўдзень. Дакладней, праект Поўнач-Поўдзень, улічваючы ягоную таксічнасць, становіцца непатрэбным. І, адпаведна, роля Беларусі, якая будзе замяняць Расію. І гэта ў тым ліку і транзіт, гэта ў тым ліку паток тавараў, шмат чыннікаў, але гэта важна, пра што варта думаць, пра што варта аналізаваць. Другі важны чыннік – гэта Арганізацыя дамовы аб калектыўнай бяспецы, ОДКБ. Калі вы не заўважылі, бо там прапусцілі гэту навіну, Арменія і Азербайджан, дарэчы, актыўна куплялі ізраільскую зброю, там тыя ж самыя дрончыкі і так далей. Арменія меней, Азербайджан крышку болей. Але ёсць яшчэ адна фішка. На фоне таго, што Расійская Федэрацыя губляе, скажем так, рынкі збыта для сваёй зброі, то значная частка вось такіх тавараў замяняецца, я маю на ўвазе імпарт у Арменію, замяняецца індыйскімі пастаўкамі. І з 23 года аб'ёмы падпісаных кантрактаў прыкладна 1,5 мільярда даляраў. Хвилинку, поглядите еще раз памер Армении и такие объемы. Фактично армянская армия пачынае процесс пераўзбраення на індыйскую зброю, не расійскую. Таким чынам, краіна, якая фармальна все еще знаходзіцца ў ОДКБ, яна, скажем так, адрываецца ад залежнасці ад Москвы. Яна прывязваецца да Інды, і другі чыннік гэта да Ірана, да Ізраіля. Плюс трэці чыннік, які наабмеркоўвалі, гэта фармаванне, назовем так, нефармальнага альянса альбо стварэнне нефармальнага альянса ў галіне бяспекі, куды, на думку Ізраіля, мусіць увайсці, натуральна, Індыя, той же самы Ізраіль, Арменія, Грэцыя, Кіпр і, хутчэй за ўсё, адна-дзве паўночна-афрыканскія краіны, пра якія пакуль што не пішуць. Пры умове такіх перамоў, пры умове фармавання такога, там не проста кутнік, чатырохкутніка, гэта фактычна абарона гандлёвых шляхоў, што для Індыі, улічваючы новы транспартны карыдор, украй важна. І зноў-такі, калі гучыць назва краіны Арменія, узнікае пытанне, а што ў нас з ОДКБ? Таму гэта перспектыва 2-3 год, што ў гэтай арганізацыі могуць быць таксама свае праблемы. І гэта таксама у тым ліку апанентам Лукашэнкі, прыхільнікам Лукашэнкі варта было б улічваць у сваёй палітыцы. У кожнаму са свайго боку.
Ідзем далей па навінах. Наступная, скажем так, у нас навіна, ну, зусім маленькая, але таксама, дарэчы, датычная Арменіі. Сакар адправіў ужо другую партыю дызельнага паліва і бензіна в Ереван, в Арменію. Яшчэ раз. Азербайджанская дзяржаўная нафтавая кампанія пачынае замяшчаць Расійскую Федэрацыю на рынке паліва ў Арменіі. При тым, што дагэтуль Арменія купляла расійскае паліва праз Грузію. Гэта азначае, што фактычна так званая паліўная голка Расійскай Федэрацыі, на якой сидзела Арменія, яна паступова мусіць знікаць. Ну, таму што хаця б калі паглядзець лагістычнае плечо дастаўкі з Азербайджана да Арменіі, ну, вельмі проста праехаць. Плюс гэта таксама сведчанне гэтай новай палітыкі адкрыцця межаў і адкрыцця магчымасцяў для экспарта Арменіі. Яшчэ раз, ёсць Індыя, ёсць Азербайджан з Турэччынай, якая адкрывае, гэта азначае дадатковы доступ да моря і доступ да рэсурсаў. Гэта не адмяняе пакуль што поўную залежнасць Арменіі, не поўную, а істотную залежнасць Арменіі ад Расійскай Федэрацыі па экспарту, але на працягу 3-4 год гэта можа кардынальным чынам памяняць сітуацыю. Хто не ведае як, паглядзіце на структуру знешняга гандлю, яшчэ раз паўтарусь, Узбекістану з 10 па 16 год, як яна змянілася. І з пункту гледжання таварнай групы, і з пункту гледжання накірункаў. Дадатковы гулец гэта з еўрапейскай краіны, таму што Арменію заўсёды лабівала Францыя. Дадатковы гулец гэта Кітай, які хоча ўвайсці, ну, нарэшце інтарэсы Злучаных Штатаў Амерыкі, які будуць ахоўваць гэтую частку калідору транспартнага між Нахічыванню і астатнім Азербайджаном. То, што называлася Зангезурскім калідорам, дзе будзе і чыгунка, і шляхі, і хутчэй за ўсё трубаправоды па нафце і газу. Вельмі важная штука. І калі вось гэта все скласці, гэты пазл у адно, тады атрымліваецца, што, ну, тут уже, дарэчы, бачу, а ці вывелі войска рашыстаў з Арменіі. Да, войскі вот якраз такі не выводзілі. І вот на моманце, калі гэты пазлы складаюцца, сэнс знаходжання расійскіх войск в Арменіі, ён проста знікае. Таму што расійскія войскі перастаюць быць гарантам існавання армянскай дзяржавы. Таму гэта вельмі важны працэс. І нарэшце яшчэ адна цікавая рэч, якую узгадываў зноў-такі у тым жа самым матэрыяле па расійска-кітайскім гандлю і узгадываў мімаходзь сёння ў размовах. Адмыслова взяў таблічку. Прыйшла статыстыка, скажем так, расійскага аўтарынку за 2025 год. Ну, па-першае, тое, што упаў, скажем так, ну, кажу, што на 15% рэальна крышку больш, гэта адно, але ёсць іншы. Ось, калі глядзець статыстыку легкавікоў, тут, дарэчы, можна сказаць, што сумесна прадпрыемства BLG угадала з мадэлями лакалізацыі. Итак, Geely і BLG па розных варыянтах кажуць, некаторыя, скажем так, компании, які монітораць рынок, зводзяць гэта в одно. Ну, одним словом, калі браць паасобку, то па сукупных продажах Geely на 4-м, BLG на 5-м. Калі іх аб'яднаць у одно, то Geely, BLG на 3-м месцы. Хавал збіраецца ў Татарстане, але гэта буйна-вузлавая зборка з адсоткам лакалізацыі значна меншым нават, чым у мадэлі BLG. Лада, ну, одним словом, упершыню за гісторыю існавання расійскага аўтапрома. Аналагічная сітуацыя з грузавікамі, дарэчы, расійская прадукцыя на ўласным рынку займае меней, чым 30%. І кропка. Фактычна Кітай вынес расійскі аўтарынак. Датычна BLG, яшчэ раз, 68 тысяч толькі на адным рынку, на расійскім рынку. Нагадаю, што калі збудавалі завод, то ягоная максімальная магутнасць, якраз такі на якую марылі выйсці, гэта каля 60 тысяч. Таму фармальна вот якраз такі BLG гэта гісторыя поспеху.
Причым гісторыя поспеху тым ліку гледзячы таго, што угадалі, якія мадэлі трэба лакалізаваць і выпускаць пад сваім брэндам. Той же самы Coolray і так далей. Таму што з гэтых 68 38 там з копейкамі гэта X50, ён же Coolray. Таму у дадзеным выпадку, да, вот тут не падкапаешся, гэта рэальна паспяховы кейс, з якім фактычна зрабілі, і тое, чаму, напрыклад, афіцыйная прапаганда гэта не ўзяла на сцягі, не пачала гэтым махаць, якія мы малайцы, ну, пытанне. Хаця, з іншага боку, пытання-то вялікае няма, таму што калі ты будзеш махаць, што ты вырабляеш машыну усяго толькі у 60-70, ну, у 400 з паловы разы меней, чым АвтоВАЗ, пры тым, што АвтоВАЗ гэта не толькі Тольятти, гэта яшчэ 3 гарады, і дэ-факта гэта 4 вялікіх заводы, 5 вялікіх заводаў, таму што Тольятти 2. Ну, гэта мама дарагая. Вось, ну, да, што называецца, саюзніку было б непрыемна. Але, ў прынцыпе, пагаварыць пра тое, што гэта цікавы досвед, ну, магчыма, мела бы сэнс. Ну, такім чынам, от па навінах быццам бы ўсё. І слухайце, я памясціўся 25 хвілінаў. Ура! Нарэшце-то. Што ж, цяпер тады паехалі адказваць на пытанні. Пытанняў я бачу зараз не шмат, таму адразу іду. Наскільки ймовірним оцінюєте вирішення проблеми ПМР протягом 5 років і яким шляхом? Так, ця проблема, вона швидше за все буде вирішуватися, якщо не буде зміни молдовського уряду. Шлях ми маємо зараз, він вже окреслений. В першу чергу це економічний і це адміністративний, тому що пункт номер 1 – це питання експорту з Молдови, тому що значна частина компаній ПМР, так званої ПМР, вона мала подвійну реєстрацію. Для експорту це молдовська реєстрація і частину податків сплачували в Придністров'ї. Зараз Молдова з цим затискає гайки і відповідно вона приносить в тому числі і питання імпорту на молдовську реєстрацію. І це означає, що не дуже ти і поскукаєш. Друга частина – це постачання природного газу. Тому що Придністров'я, воно традиційно відбирала газ на власні потреби з російських, скажімо так, обсягів, а цей борг Росія вішала на Молдову. В результаті в Кишинєві вирішили, що хай вам грець, більше нічого не буде, і вони пропонують купувати або постачати навіть безкоштовно газ, який йде з Туреччини та Румунії. Але це не російський. Це означає, що ти контролюєш в тому числі і обсяги постачання, що куди йде, і фактично от так, зникає така штука, як приховані субсидії існування ПМР зі сторони Молдови. Тому що там велика електростанція, яка генерує на газ, скажімо так, вона газова, вона на газу генерує електрику, яку продає Молдові та Україні, але газ для неї де-факто безкоштовно, тому що так звана ПМР за газ не платить. Ну, погодьтеся, дуже гарний бізнес, а зараз газ, навіть якщо він буде безкоштовний з Молдови, то це питання, чи потрібна Молдові зайва енергія. Або якщо це для імпорту, ну тоді хлопчики, дівчатки просто з суми оплати можна просто забрати собі вартість газу. І це друга частина. Третя частина, що закритими кордонами, хочеш чи не хочеш, ти будеш їздити через Молдову. І тут питання молдовських паспортів. Тому в тому чи іншому форматі, але швидше за все ще раз з економічними методами, протягом 5 років, я не думаю, що буде цілком ліквідована Придністровська Молдавська Республіка, так звана, але рівень її автономності, самостійності, якщо хочете сказати, він буде на порядок нижчим, ніж є навіть тепер. Откуда з'явилась Вишнурия? Ну, слухайте, Вишнурия – это некий чудик придумал назву країни під час вчення Захід-2017. Это його всі поржали. Країна, яка бицем воювала супроти Білорусі, Росії. Тому, так.
Сёння Лука ў Крэмлі. Ну, пра Арменію ўжо адказаў, не вывелі. Сёння Лука быў у Крэмлі, цікава, аб чым дамовіўся з Путлерам. А можа, ўжо цалкам все здаў. Нет, пытанне не тое, што цалкам все здаў, тут пытанне прагаварыць па амерыканскаму трэку, таму што ў Штаты ён не паляцеў фактычна, таму што Масква не пусціла, бо Пекіну пофіг. Пытанне падтрымкі эканомікі рынка збыта, таму што расійская эканоміка звужаецца, пытанне у тым ліку вот тое, што казаў, эканамічных праграм, якім чынам і па якіх пытаннях можа быць кантрабандная калітка, ну альбо там краіна пракладка па Ўкраіне. Ну і тактычна, гэта Расіі ўсё яшчэ патрэбны нафтапрадукты. І тут пытанне пагандлявацца, таму што нафтапрадукты Расіі патрэбны, там, бо Украіна раздалбала значную частку нафтазаводаў. Але адна справа, калі ты купляеш па фіксавана расійскім кошце нафту, а другая справа, калі зараз на экспартных рынках в Еўропе Уралс ідзе да Брента з дысконтам $30. І атрымаецца зараз парадаксальная сітуацыя, што унутры Расіі нафтаперапрацоўчыя заводы купляюць фактычна па сусветных коштах, ну калі браць Уралс. А ў Луке хочацца зніжачку. Таму наконт гэтага таксама пагаварыць. Чаму б не? Так, і хтосьці там піша вопрос. Вот, слово «вопрос» я побачыў. А далей пішыце, калі ласка, пытанне. Чакаю, пакуль што стрым не заканчваюць. Ці ўцягне Лука беларусаў вайну? Ну, станам на... Гэта ад іншага гледача. Станам на зараз я сумнеюся, таму што першае гэта настроі, другое боездатнасць арміі, трэцяе вайну супраць каго. Разумееце, спрабаваць зараз напасці на тэрыторыю краіны, ну, тут просто пытанне яшчэ адна ёсць пастка у Канстытуцыі Лукашэнкаўскай прынятай у 22-м годзе. Давайте я зараз зачытаю гэты артыкул. Гэты артыкул, дзе раней было пра без'ядерны статус і пра нейтральнасць. Зараз, хвилиночку. Я вам зачитаю, и вы все зразумеете. Хвилинку, где там эта цудовная статья? Статья 18. Другие абзацы. Республика Беларусь исключает военную агрессию со своей территории в отношении других государств. Яшчэ раз, пытанне вайсковай агрэсіі, яго можна знайсці альбо вызначэнне. У тым самым беларускім заканадаўстве там дакладна вызначэння няма, але ёсць тое, што разумеецца пад агрэсіяй у стратэгіі нацыянальнай бяспецы, у канцэпцыі нацыянальнай бяспецы. І ёсць міжнародная дамова, які падпісала Беларусь на фармаце ААН, дзе гаворыцца пра агрэсію. Агрэсія гэта сярод іншых пропуск іншых войскаў, не гаворачы ўжо пра удзеліць саўдзелі сваіх. Гэта пункт прамога дзеяння Канстытуцыі. Отмазка того же самого Лукашенко, что Конституция 22 года, она уступила в дзеянне поздней. Да, фактично, тады уже расейцы з тэрыторыі Беларусі сышлі. Але, калі ёсць такая рэч, як прамое парушэнне Конституцыі, то можна прагартаць далей, і там ёсць у тым ліку падставы упершыню, подставы для отхиления президента от посады. И там сярод іншага президент может быть смещен с должности в Белорусском народном собрании в случае систематического или грубого нарушения президентом Конституции. Яшчэ раз, парушение нормы прамога дзеяння. Это прамое парушэнне Конституции. Я разумею, зараз мне скажут, что бывает не до законов. Да. І на пэўны час на гэта могуць закрыць вочы. Але пытанне, што Лукашенко там значнай меры баіцца больш не вялікае атачэнне, там, скажем так, не злобных заходнікаў там ці кагосьці яшчэ, а ён баіцца сярод іншага і сваё ўласнае атачэнне. Каб вы разумелі, гэта просто падстава для ягонага чынавенства зрабіць маленькі палацавы пераваротик, які з пункту гледжання нават лукашэнкаўскіх законаў будзе абсалютна чыстым. Яшчэ раз, я ўжо не кажу пра сацыялогію, пра стаўленне да вайны ўнутры Беларусі, пра боездатнасць беларускай арміі. Нават вось гэты адзін аспект
Таму, умоўна кажучы, калі Лукашенко зусім з'едзе з глузду, ён можа паспрабаваць. Але пытанне тады, што будуць рабіць тыя, хто вакол яго. Вось гэта самае цікавае. Какие шансы у Буданова на президента? Он же вроде как за мир. Слухайте, Буданов, он реалист. Сказать, что он зараз стане там президентом Украины, его и взяли в офис президента, каб он не высовывал свою кандидатуру сам. Фактично, это с одного боку нейтрализация оппонента, с другого боку, когда Буданов с Зеленским сойдется, то на парламентских уже выборах Буданов может стать фронтменом новой президентской партии, потому что шансов у «Слуги народу», партии «Слуга народа», пройти в новую раду, может быть, там пару десятых адсотка есть. Потому что сам бренд, он зашкварился канчаткова. И вот социология показывает, что как раз таки, коли замер, гипотетично новая президентская партия, это 19-20 адсотков теоретично можно взять, «Слуга народа» меньше за 5, это практично по всех социологических наборах. Тому Будану, там парочка волонтеров, які зараз на слуху роблять собі кампанію, вони можуть стати ядром, скажем так, нової прапрэзідэнцкай силы. І пад Буданова пойдуць, то бишь гэта прозвішча падыме патэнцыйнай колькасць галасоў за такую партыю, 10% на 5 гарантавана. Таму гэта хутчэй вот такая напрацоўка офіса прэзідэнта альбо бліжэйшага отачэння, каб не ствараць умову, калі Буданов сам ідзе канкурентам Зеленскаму, стварыць умовы, калі Буданов на гэта пагодзіцца, каб ён стаў фактычна фронтменам новай партыі. Ваши отношения до Бабарыка и Колесникова. Слушайте, поглядите мои видео 2020 года, где я казал про, скажем так, усіх этих персоналей. С того часу на моцна не изменились. Пытанне, ці будуць у Беларусі абмяжоўваць доступ да інтэрнэт-платформ, як у Расіі жалезная заслона? Часткова так, але цалкам зрабіць гэта будзе значна цяжэй, таму што Расія мяняе на свае, и те же самые и мессенджеры, и файлообменники, и ключевые сервисы. И тут возникает вельми великая проблема, потому что можно, конечно, перейти на российский, але тогда ты открываешь все свои карты доступа до всех своих баз, до всех своих дадзеных своих громадянов российскому ФСБ. У Минска еще не настолько съехали с глузду. Другой складник – это парк высоких технологий и криптобиржи, які в Беларусі працуюць. Калі ты закрываеш інтэрнэт і вводзіш жалезную заслону, вельмі проста пытанне, а як тады працаваць криптобиржы? Як тады падтрымліваць всю інфраструктуру і экасістэму разлікаў крыптою? Потому что, як бы там ни было, але Беларусь одна з нешматлікіх сёння краінаў, дзе гэта досыць лёгка рабіць. А на крипте зарабляюць, здагадайце, з 3 раз людзі, якія ведаюць якога беларускага чыноўніка. І гэтыя грошы не ідуць в бюджэт, потому что, скажем так, майнінгавыя фірмы просто аплачваюць электрычнасць, аренду памяшканні. Вось вам вельмі просты рэзон, чаму, калі будуць абмяжоўваць, то часткова і тое, што тычыцца, допустим, умоўна кажучы, новых сродкаў данесення інфармацыі, там ютубчик, телеграм, что-нибудь такое, але цалкам не. Ці сапраўды Беларусь асталёўваць перадатчыка шахедаў і ці граюць яны значную ролю, так, і чаму? Поднялась такая тема. Еще раз, тема поднялась у тым ліку як грунтавання санкцый. Наконт перадатчикаў для шахеду. Я думаю, вы ведаеце, што кожная вышка 4G, апроч перадачы сігналу, перадае службовыя сігналы у тым ліку геапазіцыянавання. І нават без сігнала GPS, калі телефон ці якая прылада, якая подключена до 4G, бачыць 3 вышкі, то можна з дакладнасцю до 10 метраў вызначыць, дзе яна знаходзіцца. А теперь складаем докупы некалькі рэчаў. Першае. 24 год. Дамова аб быццам бы адмене роумінга між Беларусю і Расіяй. Гэта значыць, што расійскія аператары, у якіх ёсць доля у беларускіх аператараў сотавай сувязі, і якія проста ажыццяўляюць роумінг, яны могуць атрымаць доступ да службовых каналаў аператараў спадарожнікавай сувязі.
Ужо нават маючы доступ з якой-нибудь так званай цёмнай расійскай карткай службовай, ужо тады шахет можа просто па вышках, які стаяць уздоўж мяжы, спакойна арыентавацца. Ну, гэта ў межах 10-15 кіламетраў. Але ёсць такая рэч, як планавыя працы па, як бы сказаць, абслугоўванню, развіццю сеткі. Аператар, у якога ёсць, назовем так, расійскі капітал, можа папрасіць нейкае абсталяванне для развіцця сеткі ў Расіі. Ну, гэта лагічна, у матчынай кампаніі. Матчына кампанія можа прыехаць са сваімі тэхнікамі і з тэхнікамі ФСБшнымі. Можа са згоды мясцовага аператара, можа без згоды паставіць, скажем так, антэнку з дадатковым контурам. Урэшце рэшт, гэта тое, што за што садзілі ў тым ліку в Украіне, гэта прылада, ну, от кшталту пауэрбанка, зараз пакажу па памеру, ну, альбо роутера, ну, штосьці вось кшталту вот такого, такой скрынкі. Яе для тых, хто карыстаецца мабільным інтэрнэтам, альбо будуе Wi-Fi мост, прапаноўвалі быццам бы як прыблуду, якая ўзмацняе сігнал. А насамрэч гэта таксама, да, узмацняе сігнал, але таксама там ёсць адзін контур, які дапамагае проста перадаць сігнал пазіцыянавання, фактычна каардынат, дапамагае тым самым беспілотнікам арыентавацца. Такія прыблуды, дарэчы, ставілі нават в Украіне, і за гэта СБУ там садзіла энную колькасць людзей. Таму нават у Беларусі ў домікі паляўнічага паставіць і такую прыблуду у дадатку да вышак, но атрымліваецца, што калі проста не прэтэндаваць на сувязь з перадачай відэапатока, хаця прэтэндаваць проста на нармальную перадачу каардынатаў, то гэта ў межах 50 кіламетраў ад мяжы ты спакойна можаш арыентавацца. Таму тое, што ставілі адмыслова, будавалі нейкую вышку, слухайце, не смешыце мае тапачкі. Тое, што гэта было магчыма і гэта ставілася, но гэта было зразумела на пачатку 25-го году, калі такая хваля з гэтымі прыблудамі быццам бы ад правайдера пайшла ў краіны, но зразумела, што Беларусі гэта зрабіць, па-першае, прасцей. І па-другое, калі запрацаваў роумінг. То бишь, дзеля гэтага арганізоўваць нейкія кібератакі, высвятляць, ну, в прынцыпе, не мела сэнсу для пацверджання фактаў. Сэнс мела проста высветліць, якія менавіта вышкі, калі гэта вышкі мабільных аператараў, ну і банальна грохнуць гэтыя вышкі. Ну, вось неяк так. Чаму толькі зараз Зеленскі сустрэўся з Ціхановскай? Ці ёсць будучыня ў адносінах з гэтым сілам? Ну, я ж, па-моему, уже сказаў, што таму што змяняецца фармат, таму што будзе замірэнне, пытанне, што робіць з Беларусю. Сустрэча з Ціхановскай – гэта частка падняцця ставак. Ці ёсць будучыня ў адносінах з дэмакратычнымі сіламі? Што вы разумееце пад дэмакратычнымі сіламі? Яшчэ раз, з пункту гледжання украінскіх уладаў будуць кантакты практычна з усіма. Ну, з Бабарыкай не ведаю. Ціхановскую не ўспрымаюць як аднаасобнага лідара там усіх беларускіх дэмакратаў. Хаця па той простай прычыне, што большасць арганізацый, які ёсць в Украіне, беларускіх, ставяцца да офіса Светланы Ціхановскай, ну, скажем так, спецыфічна. І для кіеўскіх чыноўнікаў, для кіеўскіх палітыкаў прыродна кантактаваць з гэтымі групамі, і, ну, адпаведна, калі кантактуюць, закранаюць такое пытанне. Таму з Ціхановскай, як з прадстаўніцай адной з групаў беларускай апазіцыі сустракацца будуць. Ці ёсць будучыня, залежыць ад таго, з якімі прапазіцыямі альбо з якой пазіцыі прыедзе Ціхановская, пра што яна будзе гаварыць. Але размовы яны будуць. Ну, быццам бы на гэтым усё, калі пытанняў няма, давайте зараз памаўчу хвілінку, таму што ёсць затрымка паміж тым, як ад мяне сыходзіць сігнал, той, што бачу на ютубчыку. І калі пытанняў больш няма, тады будзем закругляцца. Пытанне, у каго найвышэйшая перспектыва? З палка Каліноўскага. Ну, слухайце, тут пытанне не ў таго, у каго найвышэйшая перспектыва, яшчэ раз, пытанне, хто арганізацыйна вырасце. Таму што, яшчэ раз, з пункту гледжання палітыкі, ёсць хай падробленыя, пасвараныя, але розныя беларускія групы в Украіне. З рознай ступенню структурызацыі. Гэта натуральныя партнеры для украінскіх уладаў, таму што яны знаходзяцца тут.
Ёсць офіс Святланы Ціхановскай, які тут не знаходзіцца. І ёсць, ну, у лепшым выпадку нейтральнае стаўленне да офіса Святланы Ціхановскай ад значнай часткі групы, якія знаходзяцца тут. Чаму вы лічыце, што украінскія ўлады мусяць хапаць за гарлянку, ламаць праз калены, прымушаць гэтыя групы, скажем так, горда рапартаваць пра тое, што Святлана Ціхановская, наш прэзідэнт-элект, наш нязменны лідар. Для іх прасцей прастымуляваць інстытуцыйнае афармленне мясцовых, падтрымуючы кантакты з Ціхановскай. Пасля ўжо паглядзець, дамовіцца, не дамовіцца, ну халера з ім. Таму яшчэ раз, тое, наколькі і як атрымаюць у Ціхановскай, гэта шмат у чым залежыць ад таго, з чым і як яна прыедзе, прычым не толькі да Зеленскага. Таму што яшчэ раз, у выпадку замарозкі вайны будуць выбары прэзідэнта і будуць выбары Верхоўнай Рады. І калі таварышы прыязджаюць сюды і думаюць, што мы зайшлі ў кабінет некі, да дэпутата на все парішалі, яны забываюць, што дэпутату тут мяняюць. А з мясцовымі арганізацыямі, ну, сустрэчы бываюць, але каб вот адмыслова сесці просто нормально паговорыць, ну, такое бывае рэдка. Адпаведна, няма такіх размоваў, няма нармальнага контакту. Все вельмі просто. Все укладаецца у, скажем так, старую прымаўку, за што бароліся, на то і напароліся. Игорь, расскажите, пожалуйста, вкратце, что реально сейчас происходит в украинской политике? На деле давят с примирением, ходят слухи, что если не согласится, пленка появится уже и на него. Ну, слухайте, есть тиск Сполучених Штатів Америки, есть чекання выборов, и это как раз таки то, что ослабляє Україну. Есть, на жаль, праца украинского політикуму в режиме передвыборчей кампании. При гэтым есть консенсус с пункту гледжання обороны краины. І пры гэтым Зеленскі разумее, што калі ён прагнецца пад патрабаванні тых самых штатаў пайсці на моцныя саступкі, скажем так, Расіі, то шансы для яго, ну, яны будуць прымарныя на палітычную будучыню. Для яго на атачэнне гэта таксама разумее. Ну, ось, а датычна там НАБУ, САП, я не думаю, что сам Зеленский, что называется, в доле и так далее, але там досыць прыцэльна б'юць зараз менавіта па атачэнню Зеленскага і ягоных сябрах. Зеленскаму асабіста гэта непрыемна, але у яго ёсць яшчэ раз два варианта. Было вот на моменте Ермака альбо пайсці на перезагрузку сістэмы прыняцця рашэнняў, альбо зрабіць, назовем так, касметычныя змены. А у выпадку касметычных зменаў прилетала бы далей. Буданаў гэта паўмера, гэта спроба змяніць сістэму прыняцця рашэнняў, і гэта сістэма паціхеньку мяняецца. Ці гэта будзе новая сістэма з рады, з Верховнай Рады працы, і з урадам паглядзім. Таму што пакуль што працэс толькі пачынаецца. Вот, напрыклад, ёсць як удалыя, так і няўдалыя прызначэнні. Напрыклад, Фёдораў у Міністэрстве абароны гэта досыць цікавыя кейсы, таму што, ну, нават з пункту гледжання вот шахедных атакаў яны здолелі, ну, Украіна пачала рабіць досыць шмат дронаў перахопнікаў, і вот апошнія паветраныя атакі, вельмі цікавая рэч, што раней дрон фізічна залетаў фактычна на тэрыторыю Кіева, большая частка, калі атака на Кіеў, альбо там Кіевскую область, вот, до нас залеталі, ось, і фізічна, скажем так, ужо частку гэтых дронаў збівалі над населенным пунктам, потому что, ну, иначе ніяк, самих разлікаў не так шмат мобільных групаў, сродкі стаяць там, дзе стаяць. Зараз, наколькі я разумею, сістэму крышку пералапацілі, што, ну, прыблізна 60% дронаў просто банальна тупо не долетае. То есть здесь в полях, в рэчку, яна там валіцца, здесь рэпка, здесь яшчэ штось, ну, карацей кажучы, нават з гэтага пункту гледжання. Будзе мяняцца пытанне, скажем так, с мобілізацыяй, з пераводам вайсковай часткі, гэтым зараз займаюцца. Гэта удалае прызначэнне. Ёсць, скажем так, менш удала. Я думаю, што пра украінскую палітыку 10 праз тыдзень будзе серыя ролікаў.
А дзе зараз Шыгельс, конечно, даўна яго не бачна. Ну зараз ён пакуль не в Украіне, так точно могу сказаць. Ну што ж, спадарства, вот цяпер нарэшце я думаю, што ўсё. Дзякуй, што глядзелі, дзякуй, спадзяюся, што фармат спадабаўся, буду надалей думаць рабіць гэта па аўторках. На пачатку яшчэ раз просто у адказ на пытанне, чаму так позна. Гэта пытанне замеру, па-першае, аўдыторыі, хто калі не спіць. Па-другое, так, я усведамляю, што гэта незручны час, але яшчэ раз, калі незручны час, то чалавек можа не спаць, ахвяраваць сваім часам, прашу прабачэння за таўталогію, тады, калі гэта цікава. Гэта таксама пэўная зваротная сувязь да мяне, каб зразумець, ці слушна я раблю. Таму дзякуй тым, хто быў зараз. Дзякуй подписчикам на канале, дзякуй спонсорам на канале, дзякуй спонсорам на Патреоне за падтрымку. Традыцыйна не верьце ні аднаму майму слову, праверяйце, пераправярайце кожны факт, кожную тэзу, прыходзьце да ўласных высноваў, думайце сваёй галавой. З рознымі там спікерамі, якія надзьмуваюць шчокі і кажуць з разумным выглядам, з імі можна альбо пагаджацца, альбо не пагаджацца, альбо можна іх высмейваць, калі лічыце, што нанесуць ахінею. Ну і зрэшты, шчасця, удачы, мірнага неба над галавой. Всяго найлепшых.